што гэта, спытаў я, торкаючы відэльцам у нешта цёмнае на талерцы. Каханенькі ты мой, гэта ласіныя губы ў падсаложаным воцаце. Еш, браце, сілкуйся, гэта страва для волатаў. Продкі нашы зямля ім пухам не дурныя былі, еш, еш. Гэта з дзікага палявання караля Стаха Караткевіча. Не ведаю, ці каштаваў аўтар ласіныя губы, але апісаў трапна. Мяне завуць Васіль Калач, тут мы размаўляем пра шляхецкую культуру ў розных яе аспектах. А сёння пагаворым пра пірагі з гусінай пячонкай, бабровыя хвасты, мядзвежыя лапы, асятрыну, калдуны, карацей, пра шляхецкую кухню. Шляхецкі стол мог быць вельмі розны. Гэта залежала ад дабрабыту сям'і, ад сезону, ад рэлігійных пастоў, а гэта 192 дні на год. Урэшце залежала ад эпохі. Скажам, старыя добрыя часы сасаў, культ ежы, мяса, да яшчэ і тлустага. А вось часы панятоўскага больш рафінаваныя і стрыманыя. Як казалі, за сасаў быў хлеб ды мяса, а пры панятоўскім усё па-чартоўску. Шляхецкая кулінарная традыцыя – гэта мікс айчынных страваў ды замежных уплываў. Угорскіх, нямецкіх, італьянскіх, татарскіх, габрэйскіх ці расейскіх. Галоўнае адрозненне ад сялянскай кухні – шмат куплёнай ежы. То бок таго, што ты не мог вырасціць у гародзе ці знайсці ў лесе. Імпарт – кава, соль, вінаградныя віны, цытрусавыя, ананасы. Сялянская кухня больш нагадвала ежу для выжывання. Шляхецкая – для моцы і асалоды. Яшчэ адно адрозненне, ды хіба галоўны кампанент – шмат мяса, калі не пост. Час паміж калядамі і масленіцай так і называўся – мясаед. Еш ды пі паболей, бо пазней нельга будзе. Калі ж пост, не бяда, ёсць рыба. Да прыкладу, вугроў вэндзілі па 3-4 дні ці салілі, засыпаючы перцам ды лаўровым лісцем. З ракаў рабілі ракавае масла, якое ўжывалі для запраўкі соусаў і супоў. У добрым доме на першае ў абед падавалі суп ці поліўку. Вугорскі расол, літоўскі боршч ці журек. Як я ўжо казаў, панавала на стале свініна, гавядзіна ды, канешне, дзічына. У адной кулінарнай кнізе з 18 стагоддзя так і пісалі: «Вазьмі свежага зубра, а калі не маеш, дык яго можна замяніць лосем». Звыклая справа. Зайцам ці казулей дык наогул нікога не здзівіш. Зразумела, прыправы. Бо з таго ж дзіка трэба выбіць адпаведны пах. Таму перцы, імбір, шафран, гваздзіка, цытрына, наогул татальна ўсё перчыць ці заліваць воцытам лічылася добрым тонам. Значыць, ты гэтыя прыправы можаш сабе дазволіць. Канешне ж, рыба, асятрына, ласось, вугры, шчупакі, карпы, ікра, нават вустрыцы. Мушлі ад вустрыцаў нездарма знаходзяць археолагі на раскопках у палацах магнатаў. Гэта была старая мара пра мора у дзяржаўнай эліты 18 стагоддзя. Прага мець заморскія калоніі ды самім весці смакату адтуль. А Караль Станіслаў Радзівіл, пані каханку, часта хварэў ад пераядання вустрыц. Пасылаў у такіх выпадках па доктара ў Вільню. Сервіроўка – цэлае мастацтва. Падавалі часам цэлых парасятаў, фарбаваных і залачоных. Паштэты таксама фармавалі ў фігуры звяроў, прыўкрашвалі, з прадуктаў будавалі нібы вуліцы гарадоў у пейзажы. І дэсерт, канешне. У нас наогул любілі салодкае цеста. А дарагі цукар не было праблемы замяніць часам мёдам ці макам. І мова тут не толькі пра пернікі. Гэта і мішчанін мог сабе дазволіць. Мова пра тарты з фісташкамі, міндалём, вішнямі, розныя усходнія салодкасці, марцыпаны, канфіцюры, павідлы, сыры. Фрукты, безумоўна, ад грушак ды апельсінаў да фігаў. На цвярозы розум і страўнік вытрымаць усё гэта было немагчыма. Таму з келішка гарэлкі пачыналі. А там піва, віно, наліўкі, но не вадой жа запіваць. У часы Боны Сфорцы шмат чаго цікавага прыйшло да нас з італьянскай кухні. Аліўкі ды аліўкавы алей,
цытрыны, лаймы. Напрыклад, першасны рэцэпт бігасу – гэта здрабнёная рыба, птушка ці мяса, кіславатая на смак, бо з дадаткам цытрусавых. З часам рэцэпт стаў таннейшым і дарагую цытрыну замянілі квашанай капустай. Сённяшні бігас акурат з капустай і асацыюецца. Дарэчы, бігасаваць на мове 18 стагоддзя дробна секчы. І калі шляхціц выклікаў апанента на дуэль, то гразіўся яго акурат бігасаваць, нашынкаваць то бок. Ёсць цікавая легенда пра бабку. Неяк кароль Станіслаў Ляшчынскі у парыве лютасці паскідаў усё са стала. Так Мадэра пралілася на мучную бабку, ды і прапітала яе. Калі супакоіўся, кароль паспрабаваў бабку з віном. Яму спадабалася. Так толькі і еў пасля. Адтуль, кажуць, паўстаў французскі дэсерт саверэн, адна з рэінкарнацыяў ромавай бабкі. Ведалі пры сталах шляхты і стравы, якія мы сёння лічым сялянскімі, народнымі. Напрыклад, мачанка. Падліўка на муцэ і сале, куды макаюць бліны. А вось шляхецкі варыянт мачанкі – гэта верашчака на белай кілбасе, з працертай целяціны, прыгатаваная на піве з адмысловым цыбульным соусам. Гэта ж па-панску. Дарэчы, некаторыя стравы ставалі мянушкамі, а затым і прозвішчамі. Тая ж Верашчака. Узгадалі? Мар'я Верашчака, каханая жанчына Адама Міцкевіча, так. У нас, дарэчы, ёсць асобны выпуск пра шляхецкія прозвішчы. Гляньце. Не варта думаць, што вустрыцамі ды лаймамі штодня абедала дробная ці сярэдняя шляхта. Небагатыя шляхцюкі харчаваліся традыцыйна. Кашы, хлеб, халаднікі, сала, каўбасы ды сыры. Узімку больш мяса, бо скаціну рэжуць. Улетку лягчэйшая ежа, хіба салам прыкусіць. Як казалі, без сала кавалак мяса ў глотку не лезе. У часы посту маглі есці ўсяго адзін раз на дзень. О! Кантрасты паміж рознымі слаямі шляхты, больш і менш заможнай, часта выкрываліся акурат падчас супольных застолляў. Ставілі сталы літарай «П», а ў нас казалі падковай. Тым, хто сядзеў у сярэдзіне, падавалі ўвесь прыбор. Часта срэбны, бо не баяліся, што знікне. Менш значныя госці па краёх. Дык тыя насілі нож з запасам, а лыжку, напрыклад, за халявай бота. Было і такое. Калі гаспадары лыжку не выдалі, а пры сабе бедны шляхціч не меў, то рабіў сабе з хлеба. Насаджваў гэтую скарынку на нож і налягаў на літоўскі боршч. Ёсць наогул цікавыя апісанні, якія часам шакавалі замежнікаў ці рафінаваных варшаўскіх гасцей. Міхал Радзівіл, чалавек просты, нібыта аднойчы пабачыў, што даме падалі не надта чыстую талерку. Не бяда. Выцягнуў са штаноў падол кашулі ды выцер ім. Выцерці талерку можна было і абрусам, і поясам захмелеўшага суседа, па-кавалерску. Тым больш елі часта ж рукамі, то, калі не было рушніка ці сурвэткі, бралі тое, што побач. Некаторыя слугі маглі быць дужа нахабнымі, ды нашэптвалі гасцям на вуха. «Бярэш сабе, то і мне бяры, я галодны!» Разносілі ежу хлапцы і дзяўчаты, але калі гаспадар быў з фантазіяй, то і дрэсіраваныя мядзведзі. Кажуць, на Берасцейшчыне такое было. Гаспадаром з фантазіяй быў Браніцкі з Беластоку. На імяніны жонкі выкаціў здаравенны пірог з паштету да гасцей. А з яго, з таго пірага, у розныя бакі павыскоквалі карлікі. Пасля такога можна і піць завязаць. У палацавых шафах, як правіла, заўжды быў срэбны прыгожы посуд, а таксама парцэляна, шкло. Але на штодзень волава, міскі, паўміскі, куфлі. Не б'ецца, ды і не скрадуць бедныя сваякі. Адзін берасцейскі ваявода дык наогул забараняў мыць срэбныя талеркі. Чаму? Каб не змяншалася вага, во дзе дробязны чалавек. Карацей, рознага было. І місы са смажанай дзічыны, якія ў залю заносіла па 2 гайдукі, бо адзін пацягнуць не мог. У пост бабровыя хвасты, слімакі, вустрыцы, нават жабы. Канешне ж, курыныя грыбенчыкі, прыпяканыя над свечкай. І гэта ж мы не гаварылі яшчэ пра сыры, грыбы, селядцы, кіўбасы. Будзе час, пацікаўцеся вось гэтай кнігай. Гаспадыня літоўская.
Арыгінальнае выданне 1882 году, дакладней чарговае перавыданне, бо кніга была культавая. Гаспадарчая, у тым ліку кулінарная біблія. Як сушыць, саліць, кансерваваць, фаршыраваць, як рабіць настойкі, у якім воцаце вымочваць баравікі і рыжыкі, цэлы космас. Па кніжцы можна зрабіць асобную перадачу. Напішыце ў каментарах, калі цікава. А калі ў вас такой кніжкі пад рукой няма, то ў нашым канале ёсць шыкоўная серыя кулінарных сюжэтаў. Калі вы ўжо там для сябе нічога не знойдзеце, то я проста не ведаю, што з вамі рабіць. Магу нават пакрыўдзіцца. Ды госці зусім не пыталі названня тых страваў. Не застанаўляў іх кухарскі сакрэт так цікавы. З жаўнерскім яны апетытам усё пад'едалі і венгрыну поўны кілішак сабе падлівалі. Гэта фрагмент апісання застолля з пана Тадэвуша Міцкевіча. А венгрын, ясна, вугорскае віно. Былі гурманы, а былі і тыя, хто нават не памятаў пасля буйнага застолля, што ж ён еў. Але давайце хаця б мы будзем памятаць. Не толькі тое, што самі елі на сняданак, але таксама і кулінарныя традыцыі продкаў. І гэта не толькі дранікі са смятанай, а цэлы сапраўдны неверагодны сусвет. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!